гады Вялікай Адчыннай вайны загінуў кожны трэці жыхар Беларусі. Страшныя гады ваеннага ліхалецця не абышлі бокам і Дзятлаўскі раён. Трагічны лёс беларускіх вёсак падзялілі некаторыя населеныя пункты Дзятлаўшчыны. Сярод іх Малая Воля і Трахімавічы, Дубраўка і гарадкі, Вялікая Воля і Дубароўшчына. Каб увекавечыць памяць аб людзях, якія загінулі ў час Вялікай Адчыннай вайны, мы распрацавалі маршрут «Сёстры Хатыні» для збору матэрыяла. Вялікая Воля. Да вайны ў вёсцы было 104 двары. Пражывала 430 чалавек. Людзі жылі, працавалі, наладжвалі святы, радаваліся жыццю. Усе верылі, што наперадзе яно будзе яшчэ лепшым, але прыпыніла самая страшная вайна. 16 снежня 1942 года у вёсцы Вялікая Воля было спалена 104 дамы, забіта 364 чалавека. Памяць аб загінуўшых у 1961 годзе каля вёскі быў узведзены помнік. На сучасны час у вёсцы пражываюць 4 чалавекі. Малая Воля. Да вайны у вёсцы было 75 дамоў, у якіх пражывала 447 чалавек. Але 22 чэрвеня 1941 года мірнае жыццё для ўсіх закончылася. 17 снежня карнікі з'явіліся ў Малой Волі. Салдаты ўрываліся ў хаты і выкідалі людзей на вуліцу. Дарослым загадвалі браць з сабой рыдлёўкі. У той жудасны дзень было забіта 32 чалавекі, зруйнаваны 58 дамоў. На сучасны час вёска Малая Воля узноўлена. У ёй пражываць 12 жыхароў. Дубароўшчына. Да вайны ў вёсцы пражывала 215 чалавек. Жыхары займаліся сельскай гаспадаркай, рамёствамі. Людзі паміж сабой жылі дружна, і ніхто з іх не ведаў тады, які лёс чакае іх наперадзе. 17 снежня 1942 года у вёску Дубароўшчына прыехаў атрад немцаў, прыкладна ў 150 чалавек. Яны спалілі 23 дамы і 46 надворных збудаванняў. На пачатак 2018 года у населеным пункце пражываюць 14 жыхароў. Старастам вёскі з'яўляецца Чудзілоўская Ядвіга Бенедзіктаўна, якая паведаміла нам цікавыя звесткі пра сваю родную вёску. Гарадкі. Да вайны ў вёсцы Гарадкі быў 51 дом. Пражывала 385 чалавек. Як маланка з яснага неба грымнула вайна. 13 і 16 снежня 1942 года у 2 заходы было знішчана 48 двароў, расстраляны і спалены жывымі 367 яе жыхароў. Пасля вызвалення вёскі застаўшыся ў жывых занава будавалі вёску. На пачатак 2018 года у вёсцы пражывае 15 жыхароў. Дубраўка. У вёсцы Дубраўка да вайны налічвалася 62 дамы, у якіх пражывала 279 чалавек. 30 жніўня 1942 года 8-м карным атрадам з удзелам мясцовай паліцыі былі здзейснены злачынствы над жыхарамі вёскі Дубраўка. У гэты дзень карнікі расстралялі 28 чалавек, спалілі ў агні 10 жыхароў, астатніх забілі ў хатах, ямах і пограбах, у якія хаваліся людзі. Усяго спалілі 47 дамоў, разам з гумнамі, прыбудовамі і астатняй маёмасцю. На сённяшні час пражывае 21 жыхар, 8 чалавек працаздольнага ўзросту і 13 пенсійнага. Трахімавічы. Да вайны у вёсцы Трахімавічы было 23 дамы, у якіх пражывала 165 людзей. 13 снежня 1942 года зранку у вёску прыехалі карнікі. Яны хутка сагналі ўсіх жыхароў у адно месца. У 2018 годзе у вёсцы пражывае толькі 5 жыхароў. Усе яны з'яўляюцца пенсіянерамі. Жывуць паміж сабой вельмі дружна, дапамагаюць адзін аднаму па гаспадарцы. Вельмі часта прыходзяць да помніка загінуўшым землякам, каб ушанаваць іх памяць.